Прывітанне, даражэнькія. Узровень вады ў рацэ Вісла ў Варшаве значна знізіўся. І гэта адкрывае цікавыя знаходкі. Пра адну з іх я зараз раскажу. Падчас шпацыраў па варшаўскай набережнай каля сучаснага пешаходнага моста можна ўбачыць рэшткі моста 18 стагоддзя, другога варшаўскага моста. Першы, які называлі мостам Жыгімонта Аўгуста, пачынаўся ад цяперашняй вуліцы Маставой. Ну, а той мост, рэшткі якога мы зараз бачым, злучаў цяперашнюю вуліцу Беднарскую з Прагай. Яго ініцыятарам будаўніцтва быў падскарбій Адам Панінскі, які атрымаў у 1775 годзе прывілей на 10 год збіраць плату за карыстанне гэтым мостам. Падчас паўстанняў Касцюшкі і руска-французскіх войн ён знішчаўся, але пазней аднаўляўся і так працаваў да 1864 года, пакуль у Варшаве не з'явіўся першы металічны мост. Дарэчы, а вы ведаеце, колькі зараз мостоў злучае берагі Віслы ў Варшаве? Напішыце мне ў каментарах і не забывайце ставіць падабайкі.